Перад вами найбольш таямнічая кніга ў свеце манускрыпт Войніч. Ён напісаны недзе ў 15 або 16 стагоддзе, і ад таго часу ніхто так і не зразумеў, што ўвогуле ў гэтай кнізе спрабуюць сказаць. Мова, на якой ён напісаны, не адпавядае аніводнай вядомай нам мове, таму сотні людзей, якія ўжо змарнавалі час на тое, каб расшыфраваць, што гэтая кніга кажа, яны спрабавалі ўжо падбіраць розныя шыфры да гэтага, але таксама беспаспяхова. Таямнічасці дадае тое, што першы ўладальнік гэтай кнігі гэта імператар свяшчэннай рымскай імперыі Рудольф II Габсбург, які пераўтварыў Прагу ў такі цэнтр алхіміі ў Еўропе. Хлапчына ўвогуле дужа любіў алхімію, астралогію і быў вялікі арыгінал. Ну, каб вы разумелі, пра каго мы кажам, вось такі партрэт самога сябе ён замовіў. Таму так, манускрыпт усё яшчэ ўзбуджае зацікаўленасць з усіх бакоў. Мы не маем гадкі, хто яго стварыў. Мабыць, нейкі чарговы алхімік, які жыў нават пры гэтым імператары Рудольфе II, але гэта ўсё здагадкі. Называем мы яго манускрыпт Войніча не таму, што аўтар быў Войніч, а таму, што вось такі польскі антыквар ужо з 20 стагоддзя ўпершыню адкрыў гэты манускрыпт свету. Таму ці ўтрымлівае гэты манускрыпт нейкія таемныя веды, ці можа гэта напісаў проста нейкі шарлатан пры двары Рудольфа II, мы ўсё яшчэ не ведаем.